выступу варшаўскага вольнага аркестра пачалося адкрыццё музея вольнай Беларусі ў Варшаве. Мерапрыемства вызвала вялікую зацікаўленасць сярод беларусаў Варшавы і не толькі. На адкрыцці музея выступіў кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення, былы міністр культуры Беларусі Павел Латушка. Ён адзначыў, што сёння беларуская культура знаходзіцца пад велізарнымі рэпрэсіямі. Каля 80 яе дзеячаў уваходзяць у тысячны спіс палізняволеных, знішчаны многія як дзяржаўныя, так і прыватныя установы і калектывы. Вельмі важна сёння захаваць нашу культуру, таму як калі не будзе беларускай культуры, то нельга марыць аб адраджэнні беларускай дзяржавы. Што гэта будзе не толькі музей, гэта будзе прастора беларуская тут у цэнтры Варшавы. І я удзячны уладам Польшчы, удзячны уладам Варшавы, Шрудмешча за тое, што год мы чакалі гэтага рашэння, яно нарэшце ёсць, і мы адчыняем беларускую прастору ў Варшаве, музей вольнай Беларусі. Прысутнічаў падчас адкрыцця прасторы амбасадар Польшчы ў Беларусі Артур Міхальскі. Ён адзначыў, што музей вольнай Беларусі мае вялікую важнасць не толькі для беларусаў, але і для палякаў. Я ведаю, для вас гэта вельмі важна, паколькі важна для вас пачуццё супольнасці, а культура дает это такое пачуццё супольнасці. Але гэта вельмі важна таксама для нас, палякаў, каб мы вас видели як беларусаў. Экспанаты новага музея пачалі папаўняцца падчас адкрыцця. Рэчы, якія маюць асабістую каштоўнасць ва ўласным жыцці і ў гісторыі незалежнай Беларусі, перадалі спартоўцы, уладальнік Кубка свету па кікбоксінгу Іван Ганін і былы генеральны дырэктар футбольнага клуба БТ, кіраўнік дэпартаменту фонда спартыўнай салідарнасці Міхаіл Залеўскі, а таксама ўдзельнікі гуртоў Belarusian True Story і патрабуем разысціся, блізкія сябры знакамітага падчас пратэсту барабаншчыка Васіля Грудавіка, атама, які нядаўна загінуў на фронте падчас вызвалення Украіны. Васіль паспеў перадаць сябрам свае барабаны, каб яны гучней часцей гучалі дзеля вызвалення Беларусі. Мерапрыемства праходзіла адначасова на розных пляцоўках. У залах музея госці мелі магчымасць бачыць экспанаты, якія сведчаць аб падзеях пратэстаў на працягу астатніх гадоў. Гэта сукенка нявесты, сцяг з імёнамі палізняволеных, а таксама лісты да іх, іншыя прадметы. Побач размясцілася выстава Ігара Цішына пад назвай «Дом, у якім разглядаюцца сцены» паміж двумя імгненнямі. Ва ўдворыках каля музея прайшлі майстар-класы для дзяцей і дарослых, кірмаш беларускіх майстроў, мастацкія чыткі п'ес, творчая размова з купалаўцамі Олегам Гарбузам і Сергеем Чубам, а таксама вечарына ад школы беларускай традыцыйнай культуры ў Варшаве. Удзельнікі мерапрыемства адзначылі, што адкрыццё новай прасторы дапаможа не толькі больш аб'яднаць беларусаў за мяжой, але і захаваць прыналежнасць да беларускага этнасу. Гэта захаванне дасць магчымасць пазней хутка рэлакавацца ў Беларусь, як толькі беларусы даб'юцца галоўнай мэты – новай незалежнай Беларусі. Мне тут падабаецца, конечно, заўсёды прыемна, калі чыняюцца нейкія пэўныя беларускія прасторы, і беларускі музей у Варшаве таксама важная падзея для беларусаў, якія тут проживаюць. То есть в музее действительно появились некоторые объекты, реликвии, будем так говорить, которые каждого настраивают на то, что та борьба или те события, которые происходили в 2020 году, они действительно были важными, нужными, и это все та символичность, которая нам нужна сейчас для веры в будущее, веры в свободу Беларуси в будущее. Вельмі прыемнае ўражанне, вельмі утульна бачыш такія асэнсаваныя твары беларусаў. Тут нейкая такая вельмі прыемная еднасць, вельмі добра, што з'явілася яшчэ адна культурніцкая пляцоўка, дзе беларусы могуць знайсці сяброў, знайсці нейкую аддушыну для сябе. Вельмі эмацыйныя тэатральныя пастаноўкі, вось што давялося асабіста паглядзець, кранула да глыбіні душы. А ми тую червону калину підіймемо, а ми на
Завершили мерапрыемства паказ фільмаў ад арт-праекта Revolution, канцэрты гурта 2334 і лідара групы Джейморс Владзіміра Пугача. Арганізатары звяртаюць увагу на тое, што вы таксама можаце далучыцца да стварэння музея вольнай Беларусі. Калі вы маеце рэчы, звязаныя з вашай асабістай гісторыяй удзелу ў беларускім пратэсце, то можаце перадаць іх у фонд музея і запрашаюць наведаць музей вольнай Беларусі ў Варшаве, каб знайсці там сваіх. Каждый ищет свои, каждый ищет свои, каждый ищет свои. Но все такая же пустота и такое же небо днем. Все как в 86-м перегрето. Мы под утро тебя найдем. И как будто еще в живых каждый ищет свои этим летом.